Благословленный Ян Павел II часто просіў моладзь аб малітве, заклікаў да яе. Другі дзень нашых супольных сустрэч мы распачалі ранішняй малітвай. Просім Цябе, будь заўсёды таксама з намі, напаўняй нас Тваімі дарамі, прасвятляй у сумненнях, суцяшай у смутку, ратуй у небяспецы, выбаўляй ад памылак, падымай пры падзенні, кіруй намі мудрасцю Тваёй, давядзі ўсіх нас да шчаслівай вечнасці, каб там з усімі мы выказвалі Табе ўдзячнасць і хвалу на векі вечныя. Пасля да маладых людзей звярнуўся ксёндз Антоній Грэмза. Святар паведаміў, што падчас катэхеза ў катэхезе моладзь будзе знаёміцца з прыкладамі святасці жыцця апекуноў дзён моладзі ў Мадрыдзе. Малітва займае вельмі важнае месца ў жыцці кожнага з нас. Благаслаўлёны Ян Павел II казаў: «Касцёл вучыць малітве, каб размаўляць з Христом і каб аб'яднацца з ім». Thank you.